пакінь мяне, Господи, Бог мой, ад мяне ты не адыходзь, паспяшы на ўспамогу. Божа, не пакінь мяне, Господи, Бог мой, ад мяне ты не адыходзь, паспяшы на ўспамогу. Я блізкі да ўпадку, і сум мой усцяж прадо мною. Вину мою вызнаць я мушу, бо жыць так я больш не магу. Не пакінь мяне, Господи, Бог мой, ад мяне ты не адыходзь, паспяшы на ўспамогу. Божа, не пакінь мяне, Господи, Бог мой, ад мяне ты не адыходзь, паспяшы на ўспамогу. Божа. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Пан Бог наповнив святого Бернарда духом мудрості, і он своїм вученням служив народу Божому. Гэтымі словамі антыфона на ўваход пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, каб заносіць нашы супольныя просьбы, падзякі да нашага Отца Небеснага. Прадставім нашаму Богу нашыя просьбы, з якімі мы прысутнічаем, каб, дзякуючы нашай супольнай малітве ахвяры Езуса Хрыста, мы атрымалі патрэбныя ласкі. А падчас гэтай імшы прагну маліцца ў інтэнцыі ахвярадаўцы. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молимся. Милосердный Боже, святому аббату Бернарду, Ты дал ласку быть святлом у Твоим костеле и отдано служить справе Его обновления. Про заступництво святого ученика мы, наполненные тем же духом рупливости об Твоим доме, жили у святле детей Божих, прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Суддзяў. У той час собраліся усе мужи сихимские и увесь дом Мило, и пошли до дуба,
які стаяў у Схіме, і ўстанавілі Абімелеха каралём. Калі пра гэта паведамілі Йоатаму, ён пайшоў і стаў на вяршыны гары Гарызым. І узняўшы свой голас, он закрычаў: «Паслухайце мяне, мужы сіхімскія, і нехай паслухае вас Бог. Сабраліся неяк дрэвы, каб намасціць сябе караля, і сказалі аліўцы: пануй над намі. Яна адказала: хіба магу я пакінуць тлушч свой, якім ушаноўваюць багоў і людзей, каб пайсці хістацца панад дрэвамі. Тады дрэвы звярнуліся да смакоўніцы: ідзі і пануй над намі. Яна адказала ім: хіба магу я пакінуць солодыч свой і найлепшыя плады свае, каб пайсці хістацца панад іншымі дрэвамі. Дрэвы прамовілі таксама да вінаграднай лазы: ідзі і пануй над намі. Яна адказала: хіба магу я пакінуць віно сваё, якое весяліць багоў і людзей, каб пайсці хістацца панад іншымі дрэвамі. Нарэшце все дрэвы сказалі цёрну: ідзі і пануй над намі. І адказаў цёрн: калі сапраўды хочаце прызнаць мяне каралём, хадзіце і спачніце у цені маім. Калі ж не, то няхай агонь выйдзе з церняў і паглыне ліванскія кедры. Гэта Слова Божае. Тешится король, пане твоей силой. Тешится король, пане твоей силой. Пане твоей силой тешится король, и вельми радуется твоей дапамозе. Ты выканаў жаданне ягонага сэрца, і просьбы вуснаў яго не адкінуў. Тешится король, пане твоей силой. Бо ты сустрэў яго жаданымі благаслаўленнямі, на яго галаву склаў вянок з чыстага золата. Ён прасіў у цябе жыцця, і ты даў яму даўгалецце на вечныя вякі. Тешится король, пане твоей силой. Вялікая слава яго пры твоёй дапамозе. Ты усклаў на яго велічы гонар. Благаслаўленне даў яму навекі. Усцешыў яго радасцю перад тваім абліччам. Тешится король, пане твоей силой. Аллилуйя, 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 аллилуйя,
Царство Божие и десное, здольное судить думки и намеры сердца. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus рассказал своим учням гэтую прыпавесць. Валадарство небесное подобное да гаспадара дому, які выйшаў на світанні наняць работнікаў у вінаграднік свой. Дамовіўшыся з работнікамі па дынару за дзень, ён паслаў іх у вінаграднік свой. Пасля ён выйшаў каля 3 гадзіны і, убачыўшы іншых, якія стаялі на рынку без працы, сказаў ім: «Ідзіце і вы у вінаграднік мой, і я справядліва заплачу вам». Яны пайшлі. Зной выйшаўшы каля 6 і 10 гадзіны, зрабіў тое самае. Выйшаўшы каля 11 гадзіны, ён знайшоў іншых, якія стаялі без працы, і сказаў ім: «Чаму вы стаіце тут цэлы дзень без працы?» Яны сказалі яму: «Нас ніхто не наняў». Ён кажа ім: «Ідзіце і вы ў вінаграднік». Калі ж настаў вечар, гаспадар вінаградніку сказаў свайму эканому: «Пакліч работнікаў і заплаці, пачаўшы з апошніх да першых». І тыя, хто прыйшоў каля 11 гадзіны, атрымалі па дынары. Тыя, што прыйшлі першымі, думалі, што атрымаюць больш, але яны таксама атрымалі па дынары. Узяўшы, яны пачалі наракаць на гаспадара дому, кажучы: «Гэтыя апошнія працавалі 1 гадзіну, і ты зраўняў іх з намі, якія перанеслі цяжкі дзень і спёку». У адказ ён сказаў аднаму з іх: «Дружа, я не крыўджу цябе. Хіба не аб дынары ты дамаўляўся са мною? Вазьмі сваё і ідзі. Я ж хачу даць гэтаму апошняму так, як і табе. Ці ж не дазволена мне рабіць са сваім тое, што хачу? Ці вока тваё зайздросціш, што я добры? Гэтак апошнія будуць першымі, а першыя апошнімі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрыст. Прысядзьце, калі ласка, на хвілінку. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, слухаючы сённяшняе Євангеліє, можна ўбачыць дзіўную справядлівасць Бога. Чаму яна дзіўная? Бо гэта справядлівасць крыжа. Добра ведаем апошнія хвіліны жыцця Езуса Хрыста. Калі ён быў укрыжаваны, а з абодвух бакоў былі таксама укрыжаваныя 2 разбойніка. Адзін у сваёй зласлівасці падбухторваў Езуса, кажучы: «Чы ж ты не Бог? Вызвалі сябе і нас». А другі у сваёй пакоры кажа: «Чы ты Бога не баіся? Мы справядлівую кару нясём». А ён не заслугоўвае на гэта. Ён не ўчыніў нічога благога. Пане, успомні пра мяне, калі будзеш у сваім валадарстве. Езус, глядзячы на гэтага чалавека, ён глядзеў перш за ўсё ў сэрца ягонае.
адчуў шчырае пакаянне. І адказвае яшчэ: «Сёння будзеш са мной у раі». Дзіўная справядлівасць. Мы таксама, можа, у сваім жыцці стараемся быць праведнымі. Напэўна, стараемся асягнуць святасці. Можа, стараемся выконваць усе наказы нашага Пана Бога. Дзесьці аступаемся, але паўстаём, дзякуючы сакраменту пакаяння. Ідём праз нашае жыццё, умацоўваючы сваё сэрца сакраментам Еўхарыстыі, прымаючы цела Езуса Хрыста. Але як жа часта таксама, па-людску кажучы, чуем і выказваем, можа, Божую несправядлівасць. Божа, чаму гэты добры ці каханая асоба адыходзіць з гэтага свету, будучы такім маладым, маладой? Ён жа ж мог бы яшчэ жыць. Чаму іншыя, тыя негодныя па людскай меры ходзяць па гэтай зямлі? Чаму, можа, чалавек, які чыніў зло, крыўду мне, іншым людзям, у апошнюю хвіліну жыцця атрымлівае прабачэнне? Задумаемся, можа, і я таксама і думаў, можа, таксама казаў, а можа, кажу. Але Бог ёсць Богам. Ён гаспадар гэтага вінаградніка. Ён гаспадар гэтай усёй зямлі і нашага жыцця. Ён даў нам жыццё. Ён айцец, які кахае. А быць можа, менавіта гэтаму добраму і каханаму чалавеку, той асобе, Бог даў гэтую ласку, бо не ведаем, кім можа стаць гэты чалавек потым. Ён кахае кожнага чалавека. Ён і з'яўляецца тым, хто хоча даць у той момант, калі хоча і каму хоча таксамую ласку, калі чалавек адкрывае сваё сэрца на Божую волю, на ягоную любоў. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сённяшняе Евангелле вельмі актуальнае. Мы, можа, часам у сваім жыцці таксама з'яўляемся тымі зайздроснымі, як і сённяшнім Евангеллі. Можа, лічым сябе лепшымі, але Пан Бог лічыць інакш. Ён хоча падзяліцца сваёю дабрынёю з кожным з нас. І ў яго вачах не залежыць ад таго, наколькі я багацейшы, чи маю большую маёмасць, чи, можа, займаю большее становішча, чи гэта проста работнік, у якога ў жыцці можа скласціся балюча. Кожны з нас сутыкаецца з цярпеннем, з нейкай недастачай, але ў валадарстве нябесным плата адна. Гэта Божая любоў, дзе кожны з нас будзе у адзінай Божай ласцы, дзе не будзе ані лепшых, ані горшых. Усё будзе залежаць толькі ад маёй волі. Чи хачу я прыняць Божую ласку? І часамі тыя, каго мы лічым тут на зямлі дастойнымі, могуць быць у вачах Бога на ніжэйшай месцы. А тыя, хто
каго мы лічым апусціўшымися, могуць у апошні момант адчыніць сваё сэрца на Божую ласку, як гэтай злачынца на крыжы, і пачуць словы «Увайдзі ў маё валадарства». Просім жа сёння нашага збаўцу, каб мы, гэтыя работнікі у вініцы Пана, у гэтым вінаградніку, якія праз сваё жыццё выконваем тое, каб асягнуць Божую айчыну, каб мы выконвалі сваю мэту з годнасцю, каб былі поўныя любові і міласэрнасці да тых, каго сустракаем, каб атрымаць Божую любоў і міласэрнасць, калі спаткаем нашага збаўцу і Отца Нябеснага тварам у твар. Аман. Пра заступніцтва святога Бернарда, абата і доктара касцёла, узнясём да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб, заклікаючы ўсіх да паслухмянасці Божаму праву, ён скіроўваў людзей на шлях справядлівасці і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб яны паглыблялі ў сабе дух малітвы і духоўнае жыццё. Цябе просім. Молімся за святароў і ўсіх тых, хто прапаведуе Божае Слова, каб іх служэнне братам вынікала з сапраўднай любові. Цябе просім. Молімся за тых, хто праз грэх аддаліўся ад Бога, бо яны змаглі вярнуцца да Хрыста. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі ахвярадаўцы, каб Бог адарыў патрэбнымі ласкамі і сваім благаслаўленнем. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб па прыкладу святога Бернарда мы верна служылі Хрысту ў яго касцёле. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і пра заслугі святога Бернарда учыні, каб мы з веры чэрпалі моц для выканання учынкаў любові. Праз Хрыста Пана нашага. Як лань, што прагне напіцца з крыніцы, так Цябе я прагну, Божа. Ты адзіны маё прагненне, я хачу хваліць Цябе. Толькі Ты, Божа, моц моя, Твоя воля цяпер моя. Ты адзіны маё прагненне, я хачу хваліць Цябе. Толькі Ты, Божа, моц моя, Твоя воля цяпер моя. Ты адзіны маё прагненне, я хачу хваліць Цябе. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Усемагутны Божа, мы з радасцю складаем Табе ахвяру еднасці і супакою, адзначаючы ўспамін святога абата Бернарда, які словам і чынам дбаў пра згоду і лад у Тваім касцёле, праз Хрыста Пана нашага. Амен.
Pan z wami. Угору серцы, Узносім іх да Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адорваеш свой касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых заахвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, полная хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвеці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твоё воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Бернардам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое,
приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні нашыя, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей подарить его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты войшов до меня, але скажи только слова, и будь оздоровлена душа моя. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой, Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой. Езу Тебе люблю всей душою, Ты мне надеяй и супокоем. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой. Христе, к Тебе у думках имкнуся, на Тебе, Пане, я сподяюся. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой. Дяковать хочу Тебе, Божа, и псалм спевать у гонор Твой, Божа, и
Абвяшчаць і зранку міласць Тваю, Божа, аб вернасці Тваёй спяваць уначы на струнах гусляў і лютні ды гучнай арфы. Хачу Табе, Божа, і псальм спяваць у гонар Твой, Божа, і абвяшчаць і зранку міласць Тваю, Божа, аб вернасці Тваёй спяваць уначы на струнах гусляў і лютні ды гучнай арфы. Молимся. Боже наш Ойче, нехай нас освятит сакрамент, прийняти у день успомину святого Бернарда, каб мы, наследуючи его приклад и вучение, наповнились любов'ю до Єзуса Христа, утілевленого Слова, який живе і володарить на веки вечные. Amen. Переживаем 4-й день новенны перед урочистостью Маті Божией Częstochowskiej. Доручим її заступництву все наші справи, наші думки, наші болючие і радісні хвилини життя, наші сім'ї, віддаючися її опіці. По Твою оборону утікаємо się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Maryjo Pani Jasnogórska, Maryjo Pani Jasnogórska, przyjmijcie Boże błogosławieństwa. Pan z Wami I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrystusa. Dziękuję Panu Bogu. Обличчя Твое мне, Ойчина, и царство любови одиной, моя наичистейшая радость, лагодное солнце кожного дня. Твой дивный невыказный образ, як зорка на моих стежках, а про святое обличчя для мяне и радости неба. Обличчя Твое мне, Ойчина, и царство любови одиной, моя наичистейшая радость, лагодное солнце кожного дня. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa.
teraz i zawsze, i na wieki. Święty Michale, Archaniele,